Калі ў 16 стагоддзі пры выбары новага манарха Рэчы Паспалітай барацьба вялася пераважна паміж прафранцузскімі і праўстрыйскімі партыямі, дык пазней сітуацыя істотна змяняецца. Цяпер на ўнутраную палітыку нашага гаспадарства ўсё большы ўплыў пачынае аказваць Расія. Ужо ў 1697 годзе Пётр I пагражаў Рэчы Паспалітай вайной, калі новым каралём і вялікім князем не стане Аўгуст II. І выглядала на тое, што надалей сітуацыя будзе толькі пагаршацца. Паўночная вайна стала сапраўднай трагедыяй для нашага народу. Сярод усіх яе негатыўных наступстваў можна выдзеліць яшчэ адно, на першы погляд не зусім заўважнае. Менавіта падчас тае вайны ўзнік прэцэдэнт запрашэння расійскіх войскаў у межы Рэчы Паспалітай. Спачатку для вайны са шведамі, а потым для вырашэння ўнутраных праблемаў. Выйграўшы паўночную вайну, Расія замацавала сваю гегемонію ва ўсходняй Еўропе, а Рэч Паспалітая ўсё больш нагадвала не расійскага хаўрусніка, а прыдатак царскай імперыі. Зацікаўлены ў тым, каб нашае гаспадарства і надалей заставалася слабой і разрыванай шляхецкай анархіяй дзяржавай, расійскі цар ахвотна пагаджаўся на такое ўмешальніцтва. Тады ж пачынаюць узнікаць сур'ёзныя прарасійскія партыі, якія ледзьве не аддавалі вялікае княства літоўскае ў васальную залежнасць ад усходняга суседа. Цяжка сказаць, што кіравала нашымі продкамі ў той сітуацыі. Імкненне хаця б часова ўзвысіць і ўзмацніць пазіцыю свайго роду, аслабіць палітычных супернікаў. Цалкам магчыма, але толькі час мог давесці згубнасць такога шляху. Агулам царскія войскі знаходзіліся ў вялікім княстве літоўскім з 1704 па 1719 год. Нават пасля адыходу шведскіх аддзелаў з тэрыторыі Рэчы Паспалітай Пётр I не стаў выводзіць уласныя сілы з нашых земляў. Гэта было выклікана жаданнем дыктаваць свае ўмовы аслабелай дзяржаве. У нас адзіным варыянтам уратавання дзяржавы была абсалютная манархія. Так это трэба прызнаць. А суседнія краіны да гэтага не дапускалі. Выкарыстоўваючы найперш такі прэцэдэнт, повад умяшання ўнутраныя справы, як справа дысідэнтаў. То есть яны падтрымлівалі каталіцкую шляхту. Каталіцкая шляхта выказвала неталерантнасць да пратэстантаў, уступалася Прусія, неталерантнасць да праваслаўных, уступалася Расія, і гэта быў повад уводзіць войскі. То есть пасля гэтага сейма пачалося заняпаданне Рэчы Паспалітай. Чаму сейм названы не мы? Таму што нават падкупленыя дэпутаты гэта сейму разумелі, што яны сваімі рукамі губяць айчыну. Калі неўзабаве Аўгуст II паспрабаваў узмацніць сваю ўладу, абапіраючыся на саксонскае войска, у дзяржаве з новай сілай успыхнула ўнутраная барацьба. Утварыліся канфедэрацыі, шляхта рашуча выступіла за непарушнасць уласных вольнасцяў. У Вільні ў сакавіку 1716 года была ўтвораная шляхецкая канфедэрацыя, якая падтрымала патрабаванні абвешчанай раней Тарнагродскай канфедэрацыі ў Польшчы. Канфедэраты выступілі супраць прысутнасці ў дзяржаве саксонскіх войскаў і распачалі супраць іх вайсковыя дзеянні. Натуральна, гэтую сітуацыю выкарыстаў Пётр I, які ўдвая павялічыў расійскую вайсковую прысутнасць у Рэчы Паспалітай. У такой сітуацыі Пётр I падтрымаў не караля, а шляхту. Пры ягоным удзеле быў распрацаваны праект мірнага пагаднення паміж Аўгустам II і канфедэратамі.
Пагадненне предугледжвало выведение саксонского войска с территории Речи Посполитой, спынение конфедерации, скорочение войсков до 6000 у Великим князстве и 18 у короне. Варшавский сойм 1717 года у полном молчании принял навязанные умовы. Тому и вошел в историю, как не мы. Да и как не принять, коли держава по сутности была под контролем царского войска. Тут такой цікавый поворот политики. Петр I, который в своей стране свою шляхту дворанства зняволил и примусил служить пожитчево, они не имели выбора. У нас он раптом выступил оборонцем золотых шляхетских вольностей. То есть это проява свядомой российской политики и персонально Петра I на подтримание слабости, анархии, внутреннего ладу Речи Посполитой. И недопущение до умоцнения центральной улады. И эту мету удалось осягнуть. Нібито заспокоївши конфлікт, насамреч Петр I добився заховання у Речі Посполітої ранішого розладу. І навіть більше, тепер він був гарантом виконання рішення в Соймів, а це означало тільки одно – кінець самостійної політики нашої держави. Так тепер і боронитися не було як 6 тисяч війська. Це ніщо для країни. У 1720 году Россия и Пруссия подписывают помеж собой домову, поводле якой каждый из боков гарантує охову слабого державного ладу у Речи Посполитой. Россия, Пруссия и Австрия, они свядомо утримливали эту политическую систему Речи Посполитой со слабой центральной уладой, с анархией, с беспорядком, тому что моцная Речь Посполитая – это великая держава. Она по территории, по населенству належала до великих держав, держав Европы. А уратовать краину в тих умовах могла только абсолютная монархия, как это было в Пруссии, в Австрии, России. Сбудовать моцную державу к шталту Великой Британии, либеральную конституционную монархию, обмежеванную монархию, было тяжко, немогчимо. Ангельский шлях развития особливый. Англия опережала всю Европу. Там революция, которая обмежевала королевскую владу, отбылась уже в 17-м стагодзе. Теперь, с вышини часу, мы бачим, как усе тые подеи крок за кроком ведут до глубокого заняпаду нашего господарства. Как золотые вольности перетвораются у шляхетскую анархию, а потом агонию демократы. Але накольки легко озернуться назад у минулое, настолько ж тяжко предбачить будучиню. И в тае неспокойные часы початку 18-го стагодзя никому было неведомо, что будет надалей с нашей родимой.